Напярэдадні фінальнага матчу 9-га розыгрышу Кубка Беларусі па футболу не было недахопу ў разнастайных прагнозах і прадказаннях. Усе яны, часам зусім процілеглыя, на дзіва грунтаваліся на сходнай аргументацыі. Гэта будзе сутыкненне мазырскай, бадай найбольш пагрозлівай атакуючай лініі беларускага чэмпіяната з моцнай, добра збалансаванай, па-майстэрску пабудаванай абаронай мінчан. Зразумела, што фінальнае супраціўстаянне не абмяжоўвалася толькі гэтым фактарам, а мела больш багатую палітру з нейкімі нават гістарычнымі адценнямі. Дастаткова назваць хоць бы ролю тарпедаўскага трэнера Анатолія Юрэвіча ў развіцці мазырскага футбола. Тым не менш, усё па сваіх месцах павінна была расставіць нядзельная гульня на галоўнай спартыўнай арэне краіны. Яшчэ да першага свістка галоўнага арбітра сустрэчы Олега Чыкуна чорна-белыя тарпедаўцы адчулі істотны матэрыяльны і маральны дыскамфорт. Іх галоўны на сённяшні дзень забівала Мікалай Швыдакоў застаўся па-за гульнёй з-за балючай траўмы галенастопа, атрыманай у апошняй гульні чэмпіяната супраць Брэста. Замест яго з'явіўся на поле Сергей Яромка, які, дарэчы, мог стаць першым у гісторыі беларускім футбалістам, вызначаўшымся ў фіналах Кубка тройчы. Для гэтага, аднак, трэба было забіць Славіі, а ў яе планы гэта відавочна не ўваходзіла. Таму і пачалі сустрэчу чырвона-белыя мазыране, хоць і асцярожна, аднак з жаданнем хутчэй знайсці шлях да варот мінчаніна Васіля Хамутоўскага. Пошукі гэтыя, шчыра кажучы, не ўражвалі. На іх сціпласці, відаць, адбіліся нечаканая траўма і зыход з поля Дмітрыя Денисюка, а таксама неаптымальнае самаадчуванне Карсакова. Усё з той жа нагоды. У сярэдзіне першага тайму сталічныя футбалісты прадэманстравалі, якім чынам збіраюцца заваёўваць пуцёўку ў Кубак УЕФА. Літаральна ў 3 хвіліны умясціліся два небяспечныя моманты каля мозырскіх варот. Першы з якіх стварыў Уладзімір Карыцька сваімі настойлівымі па-спартыўнаму нахабнымі дзеяннямі на правым тарпедаўскім фланзе. Пасля гэтага шанс адкрыць лік страціў Аркадзь Зенін, удар якога прыйшоўся трохі ў бок ад вугла варот Славіі. Адчуўшы, што гульня пайшла ў нежаданым напрамку, Александр Кузняцоў спрабуе на яе паўплываць і выпускае на поле Валерыя Апанаса. Перабудаваўшыся, мазыране перахапілі ініцыятыву і адразу стварылі некалькі цікавых момантаў. Вось тут для завяршэння хуткай атакі, пачатай Дмітрыем Карсаковым, не хапіла зусім трошкі. Потым галавой білі Стрыпейкіс і Васілюк. Праўда, не вельмі ўражліва, тым не менш, нервы Васілю Хамутоўскаму паказыталі. Наступная пагроза паўночным варотам дынамаўскага стадыёна, якія былі ў першым тайме тарпедаўскімі, зыходзіла ад Дмітрыя Чалея. Ён магутна і недакладна біў з мяжы штрафной пляцоўкі. І тут госці атрымалі нечаканы і вельмі непрыемны падарунак ад таго, хто ў якасці рэальнай пагрозы імі не разглядаўся. На 42-й хвіліне левы тарпедаўскі абаронца Сергей Емельянчук апынуўся ў штрафной гасцей, упэўнена абыграў мазырскіх калег па амплуа і тэхнічна, гэткім па-більярднаму разлічаным ударам паклаў мяч у далёкі вугал мазырскіх варот. 1-0 тарпеда наперадзе. Напэўна, перапынак быў больш патрэбен Александру Кузняцову, якому неабходна было экстрана знайсці нейкія магчымасці для ўзмацнення гульні. Забегаючы трохі наперад, адзначым, што ў трэнера Славіі гэта атрымалася. Другі тайм чакана мазыране пачалі ў атацы, і ўжо на першых хвілінах Стрыпейкі смог аднавіць раўнавагу. Мінчан выратаваў Хамутоўскі. Дарэчы, нельга сказаць, што аўтазаводцы вырашылі ўтрымаць пераможны лік і таму заселі ў акопы каля сваёй штрафной. Не, мінчане адказвалі. Аднак здалося, што ідучы наперад, кожны з іх рыхтаваўся як мага хутчэй вярнуцца да сваіх варот. Атакуючых намаганняў адзінокага Яромкі і выйшаўшага замест яго пазней румына Лікі не хапала, каб хоць трохі адсунуць гульню са сваёй паловы поля. Тым часам Славія стварала галявыя моманты адзін за адным. Толькі вось тым, хто павінен быў увасабляць іх у галы, чагосьці не хапала. Напэўна, Стрыпейкісу удачы, а Васілюку актыўнасці. Высунуўшыся на месца замянённага Карсакова, Олег Саматаў, якога справа магутна падтрымліваў Александр Шутаў, працягвалі ўзнімаць тэмпературу гульні каля тарпедаўскіх варот. І на 77-й хвіліне яна перавысіла крытычную. Усё пачалося са знешне не вельмі пагрозлівага рэйда Шутава ў поперак поля, які ён скончыў навесам у штрафную мінчан, і які пры дапамозе рыкашэта пераўтварыўся ў ідэальны пас Стрыпейкісу. Здалося, што форвард зборнай Беларусі ў гэты удар уклаў усе свае імкненні і мары аб перамозе.
Хамутоўскі быў бяссільны, нічыя 1-1. І адчувальная маральная перавага Славіі, якая нібы на крылах паляцела наперад, каб паспрабаваць не марыць сабе дадатковай паўгадзінкай. І вось, калі гадзіннік пачаў адлічваць дададзены чыкуном да другога тайму час, гарэзлівая спадарыня Фартуна абрала сваіх улюбёнцаў. Працяглая, магутная атака Славі, падчас якой Хамутоўскі двойчы запар адбіў удары Мазыран, завершылася трэцім ударам, ад фатальнага галявога зыходу якога тарпедаўскі варатар выратаваць не мог. Роман Васілюк смачным ударам нібы паставіў кропку ў гэтай гульні, а дакладней не кропку, а крыж на еўракубкавых надзеях мінчан. Славія перамагае 2-1 і на год дае Кубку Беларусі мазырскую прапіску. Урэшце палескія футбалісты заслужылі гэты ганаровы трафей сваёй прывабнай атакуючай гульнёй. І згадзіцеся, менавіта са Славіяй у беларускіх балельшчыкаў зараз звязаны галоўныя еўракубкавыя надзеі. Першае пасляпераможнае інтэрв'ю галоўны трэнер Мазыран даў гледачам трэцяга тайму.